Гэты выпуск зроблены пры падтрымцы Free Беларусь цэнтра. Усіх вітаем, шаноўнае гаспадарства. Гэта падкаст «Гісторыя беларускага сэксу». Мяне завуць Даша, а праз маленькае акенца ў Google Meet на мяне глядзіць Дана. Можна падумаць, што я засталася ў Вільні, а Дана кудысьці з'ехала ці наадварот, але не, мы абедзве з'ехалі, толькі я з Вільні з'ехала ў Варшаву. А Дана тым часам знаходзіцца ўперадзе планеты ўсёй і знаходзіцца ў Злучаных Штатах Амерыкі. Уехал я в Америку. 3 дні, 3 ночі. І ў нас яшчэ ёсць адзін дыдактычны момант, таму што, як вы разумееце, за паўгады адбылося шмат усялякага, у тым ліку таго, што мы недзе пракахалі запісаны эпізод падкаста, Который мы зараз перазапісваем. Трагедыя ўсяго гэтага ў тым, што тады я хорошо рыхтавалася. І я знайшла афігеннейшы спосаб кантрацэпцыі. На ўласным досведзе, прычым знайшла. Дзякуй Богу, нет. І я што? Напрэч згубіла крыніцу, адкуль я гэта знайшла. І я не змагла яе ўзнавіць. Я пералапаціла проста ўсё, усе артыкулы. У маёй галаве знаходзіцца проста суперкая інфармацыя. Але я не змагу пра яе нічога сказаць, таму што я не памятаю крыніцы. І хоць я на 99% упэўнена, што гэта дакладны факт, але 1% кажа мне, што Дануся, трымай-ка коней, а раптам ты гэта сасніла. Ну давай ты просто зараз агучыш то, што там такое сасніла. Мы не можам гэта пацвердзіць, але ў данусіных успамінах і снах гэта прысутнічае. Жанчыны, калі вырашалі, што я больш дзяцей не хачу, мне маіх 9 дастаткова, яны бралі пярсцёнак, засоўвалі сабе ў ваджайна і пакідалі яго там назаўсёды. Першай чвэрці 20-го стагоддзя, калі ўсе гэтыя маладзіцы канца 19-го стагоддзя сталі ўжо дарослымі, гэтыя пярсцёнкі ў іх там балелі, гнаіліся, ну таму што гэта і народнае цела ў тваім целе. Хірургі, которые ўжо з'явіліся, яны ўсё гэта выразалі, яны былі в ахуе, мякка кажучы. Ты проста рэжаш чалавека і там пярсцёнак. Проста нейкі уладар пярсцёнкаў у беларускім кантэксце. Ведаеце, шмат жа ёсць усякіх казак пра то, як вельмі бедны рыбак злавіў рыбу, значыць, яе распатрашыў, а там які-небудзь залаты пярсцёнак з якім-небудзь вельмі каштоўным каменем. Тут у хірурга магла быць нейкая такая же гісторыя. Увогуле, давай мы дамо азначэнне панятку, што такое кантрацэпцыя. Давай. Абарона ад непажаданай цяжарнасці. Ад часу да часу мы кантрацэпцыю яшчэ і блытаем з аховай ад захворванняў, якія перадаюцца палавым шляхам. Не трэба іх блытаць, хаця прэзерватывы бароняць вас і ад цяжарнасці, і ад захворванняў, якія перадаюцца палавым шляхам, але гэта не тоесныя паняткі. Супрацьзачаткавыя таблеткі вас ад віруса імунадэфіцыту чалавека не абароняць, а было б файна. Пакуль я рыхтавалася да гэтага выпуску, я знайшла вельмі цікавы артыкул, які быў надрукаваны ў часопісе з яўна каталіцкімі каранямі. Часопіс гэта называецца «Аве Марыя». Гэта гісторыя каталіцкай сям'і, якая лічыць, што кантрацэпцыя гэта грэх, і каталіцкая сям'я не мусіць карыстацца сродкамі кантрацэпцыі. Але у іх 6 дзяцей, і ад часу да часу яны хочуць зрабіць паўзу і не раджаць яшчэ дзяцей. Яны для гэтага выкарыстоўваюць па вялікім рахунку календарны метад, то бок калі ты чэкаеш, калі ў жанчыны авуляцыя і не займаешся сэксам у гэтыя дні. Праблема ў тым, што насамрэч календарны метад гэта таксама метад кантрацэпцыі, просто як бы не вельмі эфектыўны. Што гэтая самая сям'я, што аўтарка артыкулу ў часопісе «Аве Марыя», што галоўны рэдактар ці рэдактарка, яны сапраўды палічылі, што календарны метад гэта не метад кантрацэпцыі, усё нармальна. І тут мы упіраемся ў тое, што як быццам бы ўсё ў гэтым свеце давольна адносна.
можна сказаць, што кантрацэпцыя гэта грэх, але пры гэтым можна пад панятак кантрацэпцыю падвесці амаль што заўгодна і вывесці з-пад гэтага панятку амаль што заўгодна. То бок можна сказаць, напрыклад, што перарваны палавы акт гэта не метад кантрацэпцыі, гэта нам просто так падабаецца займацца сексам. Ішлі на вельмі цвёрдую зямлю філасофскіх дыспутаў. Чаму каталіцкая сям'я з артыкула не адносіць гэта да метада кантрацэпцыі? Таму што як бы ўсё роўна вы здзяйсняеце палавы акт, і як бы ўсё адбываецца вельмі стандартна, вы яго пачынаеце, вы яго скончваеце, ўсё на месцах. Заўважце, як вядучая падкаста гісторыі беларускага сексу называе вагінальны пенетратыўны палавы акт. Але з іншага боку, калі мы кажам, што кантрацэпцыя гэта любое дзеянне, которое прывядзе да таго, што ты не акажешся цяжарная, ну то, напэўна, гэта тады кантрацэпцыя. Тое, што я дома ляжу на канапе і ем арахісавую пасту ў трусах брудных, ну гэта таксама кантрацэпцыя. Чаму я ўвогуле пачала гэты складаны філасофскі дыспут? Таму што тыя сродкі, якімі карысталіся нашы прабабулі, нашмат радзей прадзядулі, каб, уласна кажучы, нашчадкі не з'явіліся на гэты свет, яны выглядаюць для нас зараз так, як быццам бы, якая гэта кантрацэпцыя, вы што там галавой паехалі? Гэта проста нейкая наіўная дзіцячая наіўнасць. Тым не менш, як тлумачыць Тацяна Валодзіна у размове з вядоўцам праграмы «Беларуская Атлантыда». Так, нам можа падавацца, што гэта нейкі дзіцячы садок, але з пункту гледжання міфапаэтычных стэрэатыпаў, а менавіта так вось з пункту гледжання ўсей гэтай міфапаэтыкі нашыя продкі глядзелі на рэчаіснасць, то бок, калі ўсё навакольнае жыццё, яно пераплецена цесна з усялякімі магічнымі вераваннямі. З гэтага пункту гледжання быццам бы ўсё і лагічна. Напрыклад, быў такі вясёлы спосаб засцерагацца ад непажаданай цяжарнасці. Дана, уяві, што ты выходзіш замуж. Я у белай сукенцы, памытая. Ты выходзіш замуж, але ты думаеш, што бліжэйшыя 3 гады ты не хочаш мець дзяцей. Вось просто хочаш у шлюбе пажыць і пачыліць. І ты падкладаеш пад сябе 3 выстаўленыя пальцы рукі сваёй. Гэта будзе азначаць, што ў цябе 3 гады не будзе дзяцей. Як гэта працуе? Перст, палец, сімвалізуе чалавека. Адтуль усякія гэтыя прыказкі кшталту адзін як перст. І атрымліваецца, што вось 3 пальцы, гэта, уласна кажучы, 3 гады, калі ты ад гэтых самых залішніх людзей у тваім жыцці будзеш пазбаўленая. Калі ты змяшчаеш гэта за спіну, гэта як бы сімвалізуе прастору іншага свету, а ў нас дзеці адкуль праходзяць з іншага свету, і ты такая там 3 гады ў сваім іншым свеце яшчэ пасядзіце там. Лагічна, і у мяне гэта уяўляецца як нейкая таемная канцелярыя, нейкія там працоўнікі, которые неведама як выглядаюць, атрымоўваюць, ведаеш, такую тэлеграму, которую ООО замдырэктара па службе дзетараждзення. Прашу не выдаваць на маё уласнае захаванне дзяцей у колькасці 3. Дужка открываецца, 3 літарамі прапісваецца, дужка закрываецца і подпіс. А потым пячатка з надпісам «Уплочана». Тваёй бессмяротнай душой. Дарэчы, я так разумею, што ўсё ж такі ўсе гэтыя метады кантрацэпцыі разумеліся як нешта больш-менш грэхоўнае, ну, прынамсі, не штосьці, што узгоднена багамі і ўсімі добрымі сіламі свету. Тут мы якраз такі можам вярнуцца да вось гэтай філасофскай глебы. Зноў жа, згодна хрысціянскай метадычцы, усе спосабы, пра которые мы ўжо сказалі, адзін спосаб, пра который мы ўжо сказалі, і спосабы, пра которые мы яшчэ ўзгадаем, яны як бы кантрацэпцыя, таму што мы робім нешта, каб не займець дзяцей. Які КПД ў гэтага спосабу, гэта як бы другое пытанне, але згодна хрысціянскай метадычцы якраз такі мы ў парадку, і нашы бессмяротныя душы ў парадку, таму што мы не робім канкрэтных дзеянняў, фізічных дзеянняў з нашым целам, са спермай нашага партнёра, которые реально перарвалі гэты працэс. Калі мы кажам уже пра больш набліжанае да нас грамадства, то, магчыма, якраз такі яны былі проста нават і вымушаны прытрымлівацца ўсіх гэтых метафізічных міроў і ўяўленняў якраз таму, што ім трэба было фармальна застацца вось у плыне хрысціянскай догмы. Таму што калі ты нават пачынаеш піць нейкія зёлкі,
вельмі спрэчнае пытанне, ці дапамагалі якія-кольвек зёлкі ў тым, каб не зацяжарыць. Ну, у прынцыпе, я магу сабе ўявіць, што нават зараз усякія таблетачкі, якія, напрыклад, дапамагаюць выраўняць твой цыкл, яны на ўсякай расліннай падставе. То бок, тэарэтычна можна штосьці такое папіць, каб, напрыклад, у цябе цыкл усталяваўся і той же каляндарны метад лепей працаваў. Але чамусьці мне не падаецца, што людзі ў 19-18 на стагоддзі ведалі пра тое, што, а вы ведаеце, што ёсць авуляцыя, і вось менавіта ў авуляцыю не трэба займацца сексам, бо вы зацяжарыце. А калі будзеце да авуляцыі, то ўсё будзе хорошо. Траўкі-то яны ўжывалі. Нягледзячы на тое, што фармальна яны ўсе клапаціліся пра свае бессмяротныя душы, але нефармальна, ну як бы хто-то клапаціўся, хто-то не клапаціўся. І зноў жа у нашай жа любімай кнізе «Беларускі эратычны фальклор» пад рэдакцыяй Тацяны Валодзінай. Ужо пора перайменаваць наш падкаст «Гісторыя беларускі Тацяны Валодзінай». Двукроп'е Дануся і Дашачка жорстка фанацеюць па Тацяне Валодзінай. Крацей, яна піша, што лячыліся траўкамі і сярод там розных рэцэптаў ад розных хваробаў быў у тым ліку і кантрацэптыўны адвар, загартушка, і душка адкрываецца, значыць, далей лацінская назва расліны орхіс латифолія. То бок ведалі, было. Калі вы раптам не хочаце піць траўку, то у вас ёсць яшчэ адзін выхад, як, уласна кажучы, не мець дзяцей. Калі у вас месячныя, а вы жывеце у 19-м, напрыклад, стагоддзі, то проста на вашу кашульку цячэ ўся гэтая кроў, і на кашульцы яна застаецца. А куды ж ёй дзявацца? Потым, калі гэтую кашульку будзеце мыць, можна ваду з крывавымі плямамі выліць проста ў які-небудзь замок амбарны, пасля яго замкнуць, і, напрыклад, пакласці кудысьці на страху, кудысьці вышэй за чалавечы рост. Потым, калі вы захочаце ўсё ж такі зацяжарыць, калі вы зразумееце, што, ну, у прынцыпе, можна яшчэ дзіцёначка радзіць, то вы гэты замочак здымеце і адмыкнеце. Ёсць яшчэ метад таксама з гэтай самай вадой пасля мыцця постменструальных сарочак, што гэтую ваду можна на гарачую печ у лазні выліць, ну, яна там пачне спарацца, ўсё файна, а потым ты выходзіш на двор і чуеш усякія ты дзіцячыя галасы, там, з плачам, з крыкам, недзе кацянё мяукае, недзе яшчэ штосьці. І вось колькі ты такіх дзіцячых крыкаў усякіх пачуеш, вось столькі б ты дзяцей магла мець, а так усё выпаліла. Твая мэта выскачыць на вуліцу на секундачку, каб пачуць як мага менш галасоў, альбо выйсці на двор і пабыць там гадзіну і пачуць як мага болей. У цябе абсалютна няма ніякай мэты, ты, ну, проста памыла сарочку, значыць, зрабіла гэты абрад, усё, як бы дзяцей у цябе больш не будзе. Проста ты выходзіш, і табе ўвесь сусвет кажа, а між іншым, каб ты гэтага не зрабіла, вось у цябе магло б быць яшчэ 5 дзяцей. Прыемны бонус. Ну, слухай, гэта кшталту таксама можа нейкі ціск сусвету на тваё сумленне, што, а між іншым, вось, чуеш там 3 галасы, а гэта маглі бы быць галасы тваіх 3 дзетак. Гэта не ок, так рабіць, нам трэба дзеці. Ну, вось ты кажаш, што гэта ўся імітатыўная магія, гэта як быццам бы норм з пункту гледжання там хрысціянскай этыкі. З пункту гледжання хрысціянскай этыкі можа і норм, але сумленне ўсё адно цябе насціглі і скажа, 3 іх магло быць. 3. Усё грамадства будавалася на працягу гісторыі такім чынам, што дзеці трэба былі. І не таму, што хацелі быць супербацькамі, можа, некаторыя хацелі, некаторыя не хацелі. Грамадства магло развівацца з першых там 100 чалавек на ўсю нашу зялёную планету да хірышча 1000 сёння. У нас есть 10 дзяцей, допустим, 3 з іх памруць зусім маленькімі, 2, допустим, не дажывуць да цінейджерства, яшчэ 3 хлопцаў у армію пайдуць на 25-30 год. Застануцца вам 2 чалавечкі, которые вам стакан вадзічкі прынясуць. Вельмі практычную поліфункцыю гэтага дзетанараджэння, а калі ты такая дурная, што у цябе і так з 10 дзяцей, дай бог, 2 выжывуць, а ты яшчэ ад дадатковых дзяцей адмаўляешся, то штосьці з табой яўна не ў парадку. Тысячагоддзе гісторыі, усё жыццё грамадства было ў нейкім чынам заточана на тое, каб дзеці з'яўляліся, каб як бы і ты мог выжыць, калі вы не зможаце гаспадарку падтрымліваць, к прыкладу. То бок
усе там традыцыі, усе вераванні, пагаворкі, увогуле увесь гэты вялікі свод правіл, як трэба жыць, ён быў заточаны на тое, што дзеці апрыоры патрэбны. Мы, яшчэ нават стагоддзя не пражылі, калі ўсё грамадства ці большасць грамадства разумее, што дзеці гэта не тое, каб неабходнасць, гэта нейкая магчымасць, которую ты можаш рэалізаваць і которую ты таксама са спакойнай душой абсалютна можаш не рэалізоўваць, і табе ўжо гэта не абавязкова рабіць. Дагэтуль у нас жа захоўваюцца тое, што нам кажуць там маці, бабулі, пра тое, што дзеці абавязкова трэба мець дзяцей, трэба замуж выйсці. Уявім сабе, што у нас ёсць знаёмая сяброўка, якая непажадана зацяжарыла, якая верагоднасць, што ёй маці скажа рабі аборт. Большасць маці скажа: ой, дзецішкі, гэта шчасце, радзі, канешне, разам выхаваем, штосьці такое. У нас у грамадстве застаўся гэты стэрэатып, што трэба мець дзяцей абавязкова, і калі Бог даў, то трэба нарадзіць, уласна кажучы. Але практычная карысць у гэтым ужо адпала. Як мы стараемся быць акуратнымі ў тэрмінах, все роўна практычная неабходнасць у дзецях адпала. Заняцца сексам павінна быць не складаней, чым выпіць стакан вады. Трэба, у прынцыпе, даць крышку інфармацыі наконт агулам кантрацэпцыі ў гісторыі. Справа ў тым, што вось мы ўжо гаварылі з Дашай, што кантрацэпцыя гэта як бы не зусім тое, што людзі публічна выносілі, бо гэта было не зусім ок для грамадства, і таму інфармацыі пра кантрацэпцыю не асоба-то і многа. Гэта рэальна веды, которые мы ведаем, што яны былі, мы ведаем, што яны перадаваліся, але гэта было намного менш адкрыта, чым песні пра «Мой хуй, твоя вагіна, вместе лучшие друзья». Веды, которые ты ведаеш, але публічна не кажаш. І зноў жа, калі мы кажам пра тое, хто ведаў пра кантрацэпцыю, то гэта былі такія часткова закрытыя веды, каб атрымаць да іх доступ, табе трэба было пажыць. Ты у 15 гадоў не ведала пра гэта. Вось, дарэчы, мне цікава, ці ведалі людзі масава пра такую опцыю, як перарваны палавы акт, які не з'яўляецца файным і добрым метадам кантрацэпцыі дзеці. Ведаеш, гэта лепш, чым нічога. Але я не знайшла згадак пра тое, што хтосьці актыўна карыстаўся перарваным палавым актам, і гэта была масавая з'ява. Мая гіпотэза, суб'ектыўная цалкам, прыйдзі, Тацяна Валодзіна, і ўнясі яснасць. Проста з масавай культуры, з усёй той тучы падкастаў пра нават сучасны секс, пра тое, як людзі да яго прыходзяць, прасці Господі за гэты выраз, звязка сперма-дзіцё не настолькі відавочная, як нам падаецца. І, напэўна, лагічна, канешне, нашы продкі не ідыёты, яны да гэтага прыйшлі, але зноў жа я не думаю, што гэта адбывалася ў 15, 16, 17, 18 і нават не ў 25, бо зноў жа мы ведаем, што нават і сёння гэта не ўсім відавочна. А другі мой поінт у тым, што калі якраз такі мы ўспамінаем пра нашу любімую хрысціянскую метадычку, то калі там ты 2 пальцы пад сябе падклала, это як бы окей, са скрыпам, але мы цябе ў рай прапусцім, то перарваны палавы акт гэта ты забіў дзяцей. Мэтанакіравана зрабіў фізічнае дзеянне са сваім целам, которое вядзе да таго, што ў цябе маглі быць дзеці, але не будзе. Разам у звязкі гэта працавала так, што перарваны палавы акт гэта не тое, пра што людзі думалі ў першую чаргу. Калі, Дашенька, ты ўжо выйдзеш замуж, памытая ў белай сукенцы, і ты будзеш ведаць, што табе неабходна 10 дзяцей, і трэба пачынаць працаваць прямо зараз. І калі ты будзеш думаць, што мой муж хоча таго ж самага, але як сапраўдная домахазяйка ты будзеш, значыць, здымаць з яго штаны, вытрахіваць кішэні і складаць роўненька, і раптам у яго з кішэні вываліцца 2 лучыны, которые апаленыя з 2 бакоў, выпадкова, і яны яшчэ скрыжаваныя. Гэта значыць, што? Гэта значыць, што гэта падлюка дзяцей не хоча. Мужчына, калі не хоча дзяцей, ён мусіць узяць 2 выпадкова апаленыя лучыны, а лучына гэта такая доўгая сухая шчэпка, якой асвятлялі хату сялянскую, перавязаць іх на крыж і насіць у кішэні, і тады ў яго не будзе дзяцей. Але, наколькі я разумею, усё ж такі такіх сумленных і свядомых маладых людзей, якія карысталіся
хоць такім метадам кантрацэпцыі іх не так шмат, як жанчын, таму што ўсё ж такі гэта была пераважна жаночая сфера абавязкаў мець дзяцей ці не мець дзяцей. Ну так, нашы мужчынскія продкі былі агулам на чыле, на расслабоне. Ну і, ў прынцыпе, не муж раджаць. Ну, калі ўсё ж такі твой мужчына не такі клапатлівы і ён не паклапаціўся пра тыя дзве перавязаныя лучынкі, то ў цябе таксама ёсць яшчэ шэраг варыянтаў, як ахаваць сябе ад непажаданай цяжарнасці. Напрыклад, ты цяжарны ўжо ў чарговы раз, і больш дзяцей ты не хочаш. Ты можаш дамовіцца з бабкай-павітухай, гэта такі продак сучаснай акушэркі, пра тое, што пасля родаў яна забярэ твой паслед, гэта ўсё тое, што выходзіць пасля дзіцяці разам з дзіцяцей, то бок плацэнта, пупавіна, павятуха гэта ўсё збярэ, вырые ямку на двары, пакладзе туды дагары нагамі, зарые і ўсё, і дзяцей больш не будзе. І вось менавіта гэты пераварот дагары нагамі, ён значыць, што ўсё закрыта дзетародная функцыя. Нагадвае мне яшчэ адзін суперскі спосаб, даволі ўскосны на самой справе, таму што зноў жа, як піша наша любімая, я кажу вы кажаце Володіна. Увогуле вульва і вагіна сімвалічна прыраўнівалась і да іншых часцей цела ў тым ліку, то бок дзевачкі, сюрпрыз, калі вы думалі, што ў вас адна вагіна, гэта не так. У вас іх вельмі многа у вельмі нечаканых месцах. Ладно, рот можа быць не такі нечаканы ў плане сімвалізму, мы разумеем, што там да чаго, але што вы скажаце пра вашыя вушы? Таму што гэта дзюрка, это ж усё лагічна, гэта нейкае отверстие, простите, пожалуйста, ў вашым целе, значыць, мы можам прыраўняць да самага галоўнага отверстия у нашым целе. Што ў нас звычайна ў вушах? У Дашы не, таму што ў Дашы цнатлівыя вушкі, а вось у мяне так, у мяне звычайна завушніца ў вушах. І гэта як бы своеасаблівы сродак кантрацэпцыі, бо калі ў мяне ў вушах завушніцы, гэта значыць што? Гэта значыць, што я свае отверстия заканапаціла, блин. Гэндальф з посахам у маім правым вухе і ў левым вухе крычыць «You shall not pass». І ніхто не пас. Я свабодная жанчына, дзяцей у мяне не будзе, але калі я зразумею, што ўсё, я не хачу быць такой свабоднай, я хачу пузажыцеля ці пузажыхарку, то я гэтыя завушніцы што? Я іх павінна зняць папросту. Адамкнуць і зняць, і ўсё. Насамрэч, усё гэтае сімвалічнае адмыканне-замыканне, наколькі я памятаю, падчас непасрэдна родаў таксама раілі здымаць завушніцы, каб паблегчыць гэты працэс. Я дакладна памятаю, што спойлер наступнага выпуску, трэба было ўсё развязываць, тыпу валасы павінны быць па-простаму, там не ў косах, усе вузлы павінны быць развязаны, ўсё павінна быць расхрыстана, то бок, каб не ствараць сімвалічных коркаў на шляху дзіця, як я разумею. Дзе дзіця? У курцы стаіць. Я на кальцы. Тут зараз пойдзе гаворка яшчэ пра метад кантрацэпцыі, які варта ўзгадваць, напэўна, на папярэдніх Хэллоуіна, таму што ён звязаны з наведваннем могілак. Карацей кажучы, калі вы ў стане лактацыі, вы корміце груддзю нейкага маленькага чалавека, і больш вы не хочаце карміць ніякіх маленькіх чалавекаў груддзю, то вы можаце пайсці на могілкі, знайсці там дзіцячую магілу. Тыя часы, калі дзіцячая смяротнасць была вышэй за ўсе магчымыя прыдзелы. Скажам так, было нескладана знайсці дзіцячую магілу. Абсалютна. І вы мусіце цыркнуць сваім малаком па гэтай самай магіле. Крышку даціснуць сабе на грудзі, выдавіць малака на гэтую магілу, і ўсё, і дзяцей у вас больш не будзе. Дзякую Богу, што ты знайшла крыніцу, таму што гэта нават на адным узроўні з запіхваннем у сябе пярсцёнка. Карацей, вось гэты метад, які ўжо відавочна звязаны з нейкімі ўзаемадзеяннямі з мёртвымі цёмнымі сіламі і ўсім такім, вось ён ужо відавочна падпадае пад парушэнне ўсякай хрысціянскай маралі і этыкі, гэта ўсё асуджаецца. І ў фальклоры у нас ёсць значная колькасць усякіх апісанняў пекла, куды трапляюць жанчыны, якія вось менавіта карыстаюцца нейкімі такімі сродкамі, і за свае грахі яны вымушаны рабіць усякія вычварэнствы, як то есці сырое мяса, піць кроў,
ды гады смокчуць іхныя грудзі, і нават уся прырода на гэтым свеце яшчэ не ў пекле даволі чулліва ставіцца. Вось на Палесе, напрыклад, казалі, што часта бываюць там засухі ці навальніцы, ці градам паб'е штосьці. Калі гэта адбываецца, калі ў вашай вёсцы на могілках пахавалі няхрышчанае дзіця, ці калі хтосьці дзіця забіў. То бок бачыце, як усё гэта ўзаемазвязана, вашыя метады кантрацэпцыі вясёлыя і файныя, і тое, што ураджаю не будзе ва ўсёй вёсцы. Відавочна гэта звязана, хаця я б сказала, што ўжо пальшукі гэта больш звязвалі не з самой кантрацэпцыяй, а з тым, што рабілі, калі кантрацэпцыя не спрацоўвала і нежаданае дзіця з'яўлялася на свет, і вось далей ужо розныя штукі з гэтым дзіцём, которые адбываліся, гэта відавочна адбівалася ва ўяўленні нашых продкаў на сусветным асяроддзі, таму што як бы калі вы пальцы пад сябе ізноў жа падклалі, гэта яшчэ адміністратыўка, а вось калі вы што зрабілі з ужо народжаным дзіцём, то гэта, прабачце, крымінальны артыкул. Калі ўжо казаць не пра Палесе з разлітай Прыпяццю і не ў гэтыя старадаўнія часы, калі дзейнічаў яшчэ на нашых землях статут Вялікага княства Літоўскага, зараз усякіх легенд і стэрэатыпаў пра кантрацэпцыю ўсё яшчэ існуе даволі да халеры. Мая любімая гісторыя гэта «А давай без прэзерватыва лепей адчуваецца». Чаму для мяне гэта больш пра нейкі стэрэатып і легенду, таму што, па-першае, камусьці лепш адчуваецца, камусьці горш адчуваецца. Ведала я людзей, якія займаліся мастурбацыяй у прэзерватыве, таму што ім так было больш прыкалясна. Па-другое, расказвала мне мая сяброўка гісторыю пра то, як карацей, мы там займаліся сексам, у нас было ад пачатку ў прэзерватыве, потым без прэзерватыва, потым у прэзерватыве без прэзерватыва, і карацей мы заблыталіся, і цяпер я хвалююся, што цяжарныя. Атрымліваецца, што калі вы заблыталіся, то вялікай розніцы ад таго ў прэзерватыве ці не быццам бы няма. Магу паразумець вось гэта жаданне, як бы што-то пашло па піздзе з гэтым вашым прэзерватывам, але мы памятаем, што мы не хочам дзяцей, і мы будзем усё роўна неяк старацца яго як бы вярнуць туды, дзе ён павінен быць. Але паколькі мы яшчэ не пуганыя, заблыталіся. Проста ў мяне у сяброўкі, у прынцыпе, даволі ў многіх, асабліва на першых парах, калі усе толькі ўваходзілі ў гэты спорт, так скажам, быў гэты проста неверагодны страх, што ты хоць 10 прэзерватываў на гэтай чэле сапрані, а ўсё роўна маленечкі міліметрычак спермы ў цябе патрапіць, і ты зацяжарыш, і што, і мамка назлуецца. Я памятаю, як моя сяброўка мне расказвала, што падаецца, не зляцеў, але падаецца, што-то там пранікла. Зноў жа, я не пыталася, як яна магла гэта адчуць. Будзем гэта скідаваць на чуйку. Яна была настолькі напужаная гэтым, то яна купляла вось гэту таблетку экстраннага захоўвання ў гульні. Пасцінор, канешне ж. І зрабіла гэта яна не таму, што была нейкая рэальная прычына гэта рабіць, а проста таму, што яна была супер спужаная. І як бы супер, у яе ўсё добра, але тут нам трэба прагаварыць, што ўсё ж такі пасцінор гэта не супер карысна для нашага здароўя ў прынцыпе, і гэта рэальна скід наладаў. Насамрэч, калі ў цябе тэлефон залагаў і ты разумееш, што нічога з ім нельга зрабіць, то ты скідаеш налады. Так і працуе пасцінор, уласна кажучы. І піць яго рэгулярна ўсё ж такі не трэба. Распавяду пра іншую мою сяброўку. Па-першае, у яе павышаная трывожнасць проста па жыцці, па-другое, у яе за яе хлопцам таксама былі усякія прыкалясы з гэтым палавым жыццём, таксама гэта яе першы хлопец, першыя сексуальныя стасункі, ўсё. Была гісторыя, як яны займаліся анальным сексам без прэзерватыва, і потым чэлес быццам бы кудысьці выслізнуў, і яна не зразумела, ці ёсць там верагоднасць, што сперма патрапіла ў вагіну, і карацей яна таксама на ўсялякі выпадак піла пасцінор. З той же самай сяброўкай была гісторыя, калі яны займаліся сексам у прэзерватыве, чотенька. Але потым у яе была затрымка, як здараецца ў нас ва ўсіх смертных. Я памятаю, яна набыла тэст, прычым яна тады жыла з бацькамі, ёй было стромна рабіць тэст у сябе ў хаце, яна прыехала да мяне, і мы літаральна вадзілі вакол гэтага тэсту карагоды. То бок яна кажа, там, вось праз некалькі хвілін мусіць быць результат. Мы падходзім праз гэтыя некалькі хвілін, адна гэтая стужачка. Ладно, окей, а можа яна яшчэ пазней праявіцца, давай яшчэ паходзім. Пахадзілі яшчэ 10 хвілін, паглядзелі, не, другая стужачка не появілася. Усё быццам бы нармальна, усё адно стромна. Я яшчэ адзін тэст зраблю. Я набыла некалькі. Я зраблю на ўсе грошы. Яшчэ гісторыя з маёй сяброўкай. Ей увогуле там было год 16, і там
там таксама гісторыя, што яе бацькі паехалі да бабулі, а яна засталася адна ў хаце, яна паклікала свайго хлопца з начоўкай. Ён узяў 2 прэзерватывы, і гэтыя 2 прэзерватывы яны ўвечары скарысталі і пайшлі спаць. Раніцай яны прачнуліся, і ён такі: ну давай яшчэ раз, што бацьку пакуль няма, пакуль можна, а прэзерватыва ўжо няма. І такі кшталту: ну давай без прэзерватыву, ну давай. І карацей кажучы, у сувязі з тым, што яны былі вельмі юныя і да гэтага ў іх быў толькі невялічкі досвед мастурбацыі, адбылося наступнае. Цытата: «Мы не зразумелі, хто з нас кончыў, ці ён, ці я». А ты тут мне пра метад перарванага палавога акту нашых продкаў кажаш нешта. 21 стагоддзе. І карацей, праз некаторы час мусіць ужо пачацца месячныя ў маёй сяброўкі, а яны не пачынаюцца. Яна прыйшла заплаканая да маці, маці паляцела ў аптэку, набыла тэст зрабілі, адмоўны результат, зрабілі яшчэ адзін тэст, адмоўны результат. Атрымалася, што проста затрымка. І яна ў той момант, калі ўся гэтая драматычная сітуацыя з затрымкай адбывалася, яна мне пра гэта не распавядала. Яна мне гэта распавяла ўжо постфактум, там, праз некалькі месяцаў. І я кажу: слухай, а ты памятаеш, каб з цябе нешта выцякала пасля палавога акту? Ну, то бок, я мела на ўвазе сперму. І яна такая: не было такога. Я кажу: слухай, а ты думаеш, сперма ў жаночым арганізме, яна што? Яна раствараецца неяк. Ну, сябе мусіла штосьці выцякаць. Трэба было бачыць яе твар у той момант. Слухай, сперма яна як? Хлопчык прыцэльваецца, выстрэлівае, і сперма праз трубку ў страўнік, і хорошы сняданак быў, а пасля з мачой выходзіць. Нет, не так все працуе. Карацей, такія гісторыі. У мяне у самой, гэта пра беларускую народную параною. У мяне у самой, скажам шчыра, ніколі не было вагінальнага пранікаючага сексу без прэзерватыва з мужчынамі. Але кожны раз, калі ты ведаеш, што ў цябе у гэтым цыкле быў секс, а ў цябе затрымка 1 дзень, то бок калі табе твой календар кажа, месячныя могуць пачацца сёння, а яны сёння яшчэ не пачаліся, у цябе пачынаецца такая трывога, істэрыка і паніка, што не дай Бог. Дзякуй Богу, ніколі ў мяне не было такой затрымкі, там больш за 3 дні, каб я ўжо бегла ў аптэку скупаць усе магчымыя тэсты, але сапраўды гэта страшна. Галоўнае, каб ты не прыйшла да разумення, што лепшая кантрацэпцыя — гэта адсутнасць сексу. Вагінальнага пранікаючага сексу. Можна ж яшчэ займацца сексам з дзяўчынамі, напрыклад. Можна займацца аральным сексам з дзяўчынамі, напрыклад. Карацей, усе праблемы ад мужчынаў мы ўжо зразумелі. На самой справе наконт затрымак раскажу сваю гісторыю з затрымкамі. Пачалося ўсё у тыя даўнія часы, калі я была 17гадовай. А ў 17 год здарылася што? Здарылася ў УКІ-фанфар цэнтралізаванае тэставанне. Я памятаю, што я настолькі загналася па гэтаму, што пасля гэтага у мяне месячныя не ішлі, вось каля 6 месяцаў. І я тады і ад гэтага, канешне, страсанула. Але гэта стала такой прыкметай 5годкі. Кожны раз, калі ў мяне быў стрэс, у мяне адбываліся затрымкі. Понятно, мы не будзем зараз у гэта ўдавацца, гэта ўсё не проста так адбывалася, не толькі праз стрэс, былі яшчэ пытанні па здароўю, але вельмі многія гады я жыла з пастаяннымі затрымкамі, і гэта было ў нейкі момант для мяне нармальна не мець месячныя 60 дзён. Зноў жа я вырасла з бабуляй, у тым ліку часткова на нейкіх там расійскіх серыялах, дзе крышку ў іранічным ключы паказвалі, ведаеш, такіх тыпу поўненькіх дзяўчынак, якія вось такія поўненькія, і не заўважылі там сваю цяжарнасць да 3-го месяца, ці проста не заўважылі цяжарнасць. Гледзячы гэтыя серыялы, рэакцыя на гэта была такая заўсёды: ха-ха-ха, лахушка. А тут я раптам аказалася ў сітуацыі, калі ў мяне месячныя не ідуць месяцамі, я рэальна загналася, што гэта ж рэальна магчыма не заўважыць цяжарнасць, таму што, які маркер першы? Перастаюць ісці месячныя, а ў мяне яны і так не ідуць, блін. І я на поўным сур'ёзе была ўпэўнена, што, відавочна, што мой лёс такі, што я яўна зацяжару, яўна гэтага не заўважу і нараджу дзіця. Якая можа быць выснова? Пры поўнай адсутнасці сродкаў кантрацэпцыі і ведаў пра іх, але ў сітуацыі, калі ваша юнацкае альбо дзявочае жаданне ува многа раз перавышае ваш вопыт, наступствы могуць быць такія. На вуліцы чабор гарыць,
А ў дзевачкі жывот баліць. Ой, жанішок, ратуй, ратуй, калыбельку гатуй, гатуй. Што ж, напэўна, на гэтай пазітыўнай ноце трэба скончыць сённяшні выпуск. Шаноўнае спадарства, трэба падпісацца шмат на што. Па-першае, на гэты падкаст, паставіць зорачкі, лайкі, усе астатнія прыемныя знакі. Трэба падпісацца на наш Інстаграм, і ёсць яшчэ опцыя падпісацца на наш Патрыён і падтрымліваць нас грашыма і слухаць нашы афігітельныя гісторыі. Пачуемся!